Мы тройчы дзеці ў вечным крузе. Мы дзеці родныя сям'і, і дзеці маці Беларусі, і дзеці матухны зямлі. Скажите мне, а што павінна лічыцца шчасцем у жыцці? Па мне, з найлепшаю жанчынай вось гэтак порушкі ісці. І знаць, яна цябе кахае, як ты яе усёй душой. І што за лёс вас не чакае, яна не зробіцца чужой. А я не знаў, што вы такая, што вы наогул недзе ёсць, што ў роднай вёсцы напаткае меня нанова маладосць.